Я нават загугліў гэта ўсё. Вось так вось гэта адбывалася. Таму што ну реально я не разумею, як можна быць настолькі тупым, каб вось такое казаць. Але ну ладно, там тупы палітык. Людзі, якія падтрымліваюць, яны рэальна такія тупыя і быдыляшыя. І ўсё гэта нагадвае, гэта рэальна, калі ты кажаш так, як табе зручна. Калі ты даеш інтэрв'ю якому-небудзь там армянскаму выданню, каб выглядаць добрым у вачах армян, трэба казаць штосьці добрае пра армян. Тому што Лукашенко дрэнны. Ён прадаваў зброю Азербайджану, каб Азербайджан змог аджаць Нагорны Карабах. А крымцы гэта Украіна. Калі даеш інтэрв'ю якому-небудзь украінскаму каналу або там якім-небудзь там нацыянальным рухам, кажа, што Крым гэта Украіна. Таму што нельга нацыяналістам казаць, што Крым не Украіна. Таму што нахуй пашлюць.